Дзесяцігоддзямі Лукашенка будуе імідж чалавека, які ад народа нічога не хавае. Усе дэталі яго біяграфіі нібыта дасканала вядомыя. У інтэрв'ю ён гатовы гаварыць на самыя вострыя тэмы, а сям'я, як і ён сам, заўсёды на вачах у беларусаў. Аднак насамрэч сакрэтаў у сям'і Лукашэнкі даволі шмат. Многія з іх пільна хаваліся і перасталі быць таямніцай толькі нядаўна. Зараз мы раскажам, як сам Лукашенка спрабаваў развесціся са сваёй жонкай, хто з яго сям'і здымаўся ў кіно, а таксама каго пасадзілі за дапамогу украінцам. Па дакументах Лукашенка застаецца жанатым са сваёй школьнай сяброўкай Галінай Радзівонаўнай. І летась яны мусілі сыграць залатое вяселле, калі б не адзін нюанс. З сярэдзіны 90-х сужэнцы разам не жывуць, хоць афіцыйна і застаюцца ў шлюбе. Такая сітуацыя нібыта ўсіх задавальняе, але на самай справе Лукашенка са сваёй жонкай настойліва хацеў развесціся. Але давайце пра ўсё па парадку. Гісторыя кахання будучага кіраўніка Беларусі была даволі рамантычнай, бо дзеля спатканняў юны кавалер у любое надвор'е праходзіў пешкі па 4 кіламетры з Александрыі ў іншую вёску. Будучая цешча добра ставілася да Лукашэнкі і нават пераканала яго не паступаць на журналіста дзеля гістарычнага факультэта Магілёўскага педінстытута, куды пасля паступіла і яе дачка. Далей было вяселле, нараджэнне Віктара ды Дмітрыя і вяртанне на Шклоўшчыну. Лукашенка імкліва мяняў працы, а яго жонка працавала ў дзіцячым садку, каб быць бліжэй да дзяцей. Жонка не ўлазіла ў справы мужа і заўсёды яму саступала. І калі ён выхоўваў рэмнем старэйшага сына, і калі на яго завялі крыміналку за збіццё трактарыста. Па меры таго, як амбітнага дырэктара Саўгаса Гарадзец усё больш зацягвала ў палітыку, яго сямейнае жыццё адыходзіла на другі план. У нейкі момант дэпутат Вярхоўнага Савета нават захацеў развесціся, але сам ісці ў суд пабаяўся, каб не псаваць свайго іміджу. І тады на далікатныя перамовы з жонкай Лукашенка адправіў свайго памочніка Уладзіміра Канаплёва, які пазней стаў вядомым чыноўнікам. Але ж плёну гэта не дала. Галіна Радзівонаўна, хаця і выдатна ведала пра здрады мужа, лічыла, што сынам без бацькі будзе вельмі цяжка. У выніку, калі Лукашенка стаў прэзідэнтам і перабраўся ў Мінск, яго афіцыйная жонка засталася жыць сціплым жыццём на радзіме, а развод нязменнаму кіраўніку Беларусі перастаў быць патрэбным, хаця у яго фактычна з'явілася новая неофициальная семья. То есть официального развода не будет? Зачем это надо? Кому это надо? Скажите, кто от меня требует этот развод? Может быть, младший сын? Слушайте, сколько мой Коля встречался с моей Родионовной несколько раз. Он в жизни никогда ничего не сказал. Мама не против таких встреч? Она никогда не заводила об этом разговор? Никогда. У выніку 71-гадовая Галіна Радзівонаўна дагэтуль застаецца афіцыйнай жонкай Аляксандра Лукашэнкі. Праз гэта яна нават фігуруе ў фінансавых дэкларацыях мужа, калі той ідзе на чарговы тэрмін. Паводле іх Галіна Лукашенка жыве на пенсію і даходы ад акцыі шклоўскага масларобчага завода. Па стане на 2023 год у сярэднім яна атрымлівала па 767 рублёў ці $255 штомесяц. А таксама яна мела ва ўласнасці 200-метровы дом у Шклове і палову хаты непадалёк ад райцэнтра, якая дасталася ёй у спадчыну ад маці. У самога ж кіраўніка Беларусі на паперы няма ані нерухомасці, ані транспартных сродкаў. У 2008 годзе стала вядома пра існаванне трэцяга сына Лукашэнкі. І хаця амаль усё жыццё Мікалая прайшло на публіцы, афіцыйна ніколі не паведамлялася, хто менавіта з'яўляецца яго маці. У інтэрв'ю яго бацька ніколі не ўздымаў гэтую тэму, а прапаганда яе, у прынцыпе, не заўважала. Тое, што малодшага сына Лукашэнку нарадзіла яго першая асабістая доктарка Ірына Абельская, ні для каго не сакрэт. Таксама вядома, што статус неафіцыйнай першай ледзі прынёс выгаду не толькі ёй, але і яе маці. У нулявых Людміла Пастаялка 3 гады адпрацавала міністаркай аховы здароўя, хаця ўжо даўно мусіла быць на пенсіі. Але ж зараз размова пойдзе зусім пра іншага чалавека.
У лістападзе 2023 памёр бацька Ірыны Абельскай Сцяпан Пастаялка. 90-гадовага мужчыну, пра існаванне якога большасць беларусаў ніколі не чула, нечакана пахавалі на ганаровай алеі элітных мінскіх усходніх могілак, побач з міністрам замежных спраў Уладзімірам Макеем і былымі кіраўнікамі БССР. Такую пашану гэты чалавек заслужыў тым, што з'яўляўся фактычным цесцем Аляксандра Лукашэнкі і дзедам яго сына Мікалая. Біяграфія Сцяпана Пастаялкі цягне на сцэнарый прыгодніцкага фільма ці захапляльнай кніжкі. Пасля вайны сям'я хлопца, якая жыла ў Бярозаўскім раёне, дапамагала украінскім партызанам, якія працягвалі змаганне супраць савецкай улады. У 1952 годзе Пастаялак раскрылі, і Сцяпана разам з бацькам, маці і братам асудзілі за антысавецкую дзейнасць. Юнак атрымаў 25 гадоў лагераў і быў высланы ў Нарыльск. Пастаялак вызвалілі ў 1956. Усяго ў гулагу яны правялі 4 гады і выйшлі на волю толькі дзякуючы смерці Сталіна. Пасля гэтага Сцяпан асеў у Брэсце, дзе знайшоў працу і завёў сям'ю з маладой доктаркай. Мужчыну рэабілітавалі толькі ў 92 годзе, ужо ў незалежнай Беларусі. Перакладаючы на сучасную мову, дзед Мікалая Лукашэнкі быў палітвязням і ворагам дзяржавы, але Сцяпан Пастаялка ніколі не згадваўся ў дзяржаўнай прэсе і пражыў непублічнае жыццё. Пасля пераезду ў Мінск ён атрымаў ва ўласнасць вялікую кватэру ў элітным доме ў цэнтры Мінска. Па злой іроніі лёсу, перад смерцю Сцяпан Пастаялка яшчэ паспеў пабачыць, як яго зяць, не жадаючы аддаваць уладу, фактычна вярнуў у Беларусі сталінскія парадкі, а пасля далучыўся і да вайны супраць незалежнай Украіны. Адметна, што ўваход у клан Лукашэнак адкрыў шлях да шыкоўнага жыцця і тым, хто трымаецца ў ценю. Ну ці дакладней будзе сказаць, трымаўся раней. Так, напрыклад, непрыкметная ураджэнка Шклоўшчыны Лілія Сомава ў канцы 90-х выйшла замуж за Віктара Лукашэнку. І гэтае рашэнне цалкам змяніла яе жыццё. Цяпер яна лятае на курорты прыватнымі самалётамі, прычым робіць гэта з зайздроснай рэгулярнасцю. Расследавальнікі прыводзяць прыклад вялікай сямейнай паездкі Лукашэнак на чарнагорскі курорт, які адбыўся ў сярэдзіне нулявых. Тады на 9 чалавек сям'і было яшчэ 12 чалавек абслугі, уключаючы ахоўнікаў. Месцы адпачынкаў у Лукашэнак самыя розныя, але чым далей, тым больш растуць апетыты. На пачатку сямейнага жыцця Віктар і Лілія яшчэ адпачываюць на Кіпры, ну а затым ужо лятаюць у Швейцарыю, Катар, Грэцыю, Эміраты, ну і само сабою у турэцкія курортныя гарады. Нярэдка гэта вялікія сямейныя паездкі з дзецьмі, дзядулямі і бабулямі, але ж, вядома, без Аляксандра Лукашэнкі. Часам гэта палёты ў кампаніі сяброў, але заўсёды на прыватным самалёце. Толькі з 2003 па 2020 год расследавальнікі налічылі больш за 100 такіх паездак на рознага роду курорты. То бок лукашэнкаўская нявестка лятае адпачываць за мяжу па 5-6 разоў на год. Адметная яшчэ і такая дэталь. І лукашэнкаўская нявестка і яе дзеці маюць спецыяльныя дыпламатычныя пашпарты, хаця па законе не маюць ніякіх падстаў на атрыманне падобнага роду дакументаў. Ну а з другой нявесткай Лукашэнкі адбылася зусім іншая метамарфоза. Загадкавыя паэткі літаральна за некалькі гадоў вырасла ўплывовая па беларускіх мерках бізнес-вумен. На пачатку 2020-х у ратацыі радыёстанцыі сталі з'яўляцца песні, створаныя нікому невядомай паэткай Ганнай Сялук. Яна пісала гімны розным сілавым структурам, а таксама так званыя народныя хіты. Апафеозам творчасці Сялук стала песня, прысвечаная нейкаму магутнаму і смеламу Аляксандру, адзінаму на цэлы свет. Хаця ў кліпе ніякіх Аляксандраў не было, усё роўна станавілася адразу зразумела, каму прысвечаны гэты трэк. Нават самыя набліжаныя да Лукашэнкі артысты не дазвалялі сабе так яго хваліць. Першае вялікае інтэрв'ю загадкавай аўтаркі было праілюстраванае адзінокім мікрафонам на фоне залы. Нягледзячы на ўсю сакрэтнасць, менавіта яно дазволіла рассакрэціць асобу Ганны Сялук.
Яна прагаварылася, што нарадзілася ў 1980 годзе і адну з песен прысвяціла свайму дзеду-ветэрану. Кіберпартызаны высветлілі, што унучку гэтага чалавека завуць Ганна Сергеевна Лукашенка, і яна з'яўляецца жонкай сярэдняга сына кіраўніка Беларусі, а Сялук – гэта скарачэнне імені па бацьку і прозвішча. Дарэчы, лёс Ганны Лукашэнкі ў нечым падобны да лёсу яе свёкра. Бацькам Ганны ў міліцэйскіх базах пазначаны Віктар Гаравікоў, хаця імя па бацьку ў жанчыны Сергеевна. Справа ў тым, што сапраўднага бацьку паэткі завуць Сергей Палешкін, і ў яго біяграфіі было адразу некалькі крыміналак за рабаванні, а таксама прымусовае лячэнне ад алкагалізму. Такі сваяк дачцэ быў непатрэбны, і пасля шлюбу з Дмітрыем Лукашэнкам Ганна Палешкіна змяніла прозвішча і выкрэсліла роднага бацьку з дакументаў. Дарэчы, деананімізацыя пайшла паэтцы толькі на карысць. Ганна Сялук выйшла з ценю і пачала збіраць розныя ўзнагароды, пачынаючы з песні года Беларусі і скончваючы медалём Францыска Скарыны ды прэміяй за духоўнае адраджэнне. Менавіта яна была прадзюсаркай марафона адзінства, цыкла вялікіх канцэртаў, якія былі часткай агітацыйнай кампаніі Лукашэнкі перад выбарамі мінулага года. З гадамі ад сціпласці нявесткі кіраўніка Беларусі не засталося і следу. З таямнічай паэткі яна ператварылася ў буйную бізнес-вумен, чыя медыа-імперыя валодае прадзюсарскім цэнтрам, 3 радыёстанцыямі і рэкламным агенцтвам. З мінулага года ўсе фінансавыя паказчыкі фірм, звязаных з Ганнай Лукашенка, былі засакрэчаныя пастановай урада. Але Ганна Сялук была не першым членам галоўнай сям'і Беларусі, які спрабаваў сябе ў шоу-бізнесе. У 2022 годзе прэзідэнцкі спартыўны клуб, якім кіруе Дмітрый Лукашенка, запусціў на БТ праграму з назвай «Героі». Яна уяўляла сабой спаборніцтвы па пажарна-ратавальным спорце, але ў стылі камп'ютарнай гульні. У герояў было адразу 3 вядоўцаў, адна з якіх па імені Юста ставіла задачы ўдзельнікам і сачыла за выкананнем правілаў. Гэтай Юстай у выніку стала Дар'я Лукашенка, унучка кіраўніка Беларусі і дачка Ганны Сялук. Працу на тэлебачанні яна спалучала з вучобай у Маскве, і надоўга дзяўчыны не хапіла, бо ўжо даволі хутка яе персанаж проста знік. Чыя была ідэя прыцягнуць унучку Лукашэнкі на тэлеэкран, невядома, бо сама яна прызнавалася, што ніколі не імкнулася да публічнасці. Ну а ў канцы нулявых Беларусь фільм зняў камедыю з назвай «На спіне ў чорнага ката». Па сюжэце 2 вясковых сяброў-пенсіянераў выйгралі грошы ў латарэю і паехалі куціць у Мінск. Унучку аднаго з дзядкоў сыграла 10гадовая Вікторыя Лукашенка, старэйшая унучка кіраўніка Беларусі і дачка яго сына Віктара. Яна і блізка не была актрысай, проста рэжысёра папрасілі знайсці ролю для школьніцы. У кінакар'еры унучкі Лукашэнкі быў яшчэ адзін танны расійскі тэлесерыял, дзе яна сыграла ролю гераіні варажбіткі ў дзяцінстве. На здымкі дзяўчынку прывозіла ахова, але яна паводзіла сябе даволі сціпла і нічым асаблівым не вылучалася. На гэтым спробы зрабіць яе зорку скончыліся. У 2022 годзе Вікторыя Лукашенка, якая пасля замужжа змяніла прозвішча і стала Дятлавай, зрабіла свайго дзеда прадзедам. Але ж гэты факт на яго сайце вырашылі зрабіць яшчэ адным сакрэтам. Можа, каб захаваць прыватнасць сямейства Дятлавых, а можа проста таму, што наяўнасць праўнука кажа пра старасць Лукашэнкі красамоўней за ўсё астатняе.